Спачатку я бы вельмі хацеў, чтобы спадарыня Сурвіла, дарагая ўсім Івонка, нам гаварыла некалькі слоў. Калі ласка, Івонка. Не чуць, не чуць. Вось. Цяпер чуеце, так? Так. Так што выбачаюся, калі крышку пару мінут будзе больш. Надзеюся, што не, але пабачым. Дык, дарагія сябры, і паважаная апякунская рада Беларускай бібліятэкі імя Францішка Скарыны ў Лондоне і дарагія мае суродзічы і сябры Беларусі. Перадусім, дазвольце павіншаваць вас ад сябе асабіста і ад імя Рады Беларускай Народнай Рэспублікі з вялікім юбілеем, 50-годдзем Беларускай бібліятэкі імя Францішка Скарына, нашай дарагой Скарынаўкі, адной з самых ценных асягненняў беларусаў замежжа. Калекцыі і архівы бібліятэкі і музею уключаюць значную колькасць арыгінальных дакументаў і артэфактаў, звязаных з гісторыяй Беларускай Народнай Рэспублікі, Рады і ўрадаў БНР. Наведнікі сёння могуць бачыць на выставе арыгінальныя пашпарты БНР, візітоўкі дзяржаўнага кіраўніцтва БНР, фотаздымкі, мапу, іншыя рэліквіі тае эпохі. Колькасць такіх прадметаў была дастатковай, каб дазволіць Скарынаўскай бібліятэцы ў 1918 годзе сарганізаваць цэлую выставу з нагоды стагоддзя БНР. На працягу многіх дзесяцігоддзяў бібліятэка мела найважнейшую калекцыю гістарычных матэрыялаў пра Беларусь па-за межамі Беларусі. Сфармаваная ў вольным свеце і вольная ад цэнзуры, яна давала і дае наведніку і даследчыку аб'ектыўнае ўяўленне аб гісторыі Беларусі, у тым не прамінаючы абвешчанне незалежнасці Беларусі 25 сакавіка 1918 году і дзейнасць Рады і ўраду БНР. Беларуская бібліятэка імя Францішка Скарыны была адначасна для ўсіх нас і ёсць дасюль магнітам, якога вельмі цяжка абмінуць, едучы ў Великабрытанію ці ў выпадку беларусаў з іншых кантынентаў у Еўропу. Ёсць яна не толькі гасцінным месцам спаткання для беларусаў усяго свету, але і для чужынцаў, якія сталі сваімі, дзякуючы ў вялікай меры якраз скарынаўцы. Месца спаткання, якое служыла таксама інфармацыйным цэнтрам пра Беларусь тады, калі наш край быў адрэзаны ад рэшты свету варожымі нам сіламі. Такіх цэнтраў, на жаль, было ў нас недастаткова. Вынікі гэтага мы адчуваем да гэтага часу. На шчасце, былі ў Лондоне адданыя людзі, якія не толькі нястомна неслі паходню беларушчыны на працягу дзесяткаў гадоў, але якія адначасна, дзякуючы свайму аўтарытэту і павазе, якою карысталіся ў свеце, распаўсюджвалі праўду пра нашу культуру, нашу спадчыну і наш народ. Дык вось, хочу сёння падзякаваць усім тым, хто спрычыніўся да заснавання у 1971 годзе Беларускай бібліятэкі імя Францішка Скарыны у Лондоне і ўсім тым, дзякуючы высілкам якіх бібліятэка яшчэ жыве і дзейнічае. Аддаю чэсць менавіта епіскапу Сіповічу і нашаму дарагому айцу Нацану, да адсутнасці якога я асабіста яшчэ ўсё не магу прывыкнуць. Хачу прыпомніць таксама надзвычай ценны высілак, зроблены Джимам Дынглі дзеля нармалізацыі становішча бібліятэкі як харытатыўнай арганізацыі ў 2015 годзе. Мае адведзіны бібліятэкі назаўсёды застануцца цудоўнымі ўспамінамі майго жыцця. І я пэўная, што гэтак думаюць усе, хто меў нагоду пабываць у Скарынаўцы. Дык застаецца мне толькі пажадаць вам яшчэ шмат гадоў плённай працы на карысць усіх нас і на карысць нашай дарагой бацькаўшчыне. Дзякую. Шчыра дзякую, спадарыня Івонка. А наступны, калі ласка, айцец Сяргей, казаць некалькі слоў. Вітаю ўсіх прысутных. Тых, хто яшчэ святкуе Вялікдзень, Хрыстос уваскрос, хто ўжо скончыў святкаваць, добры усім вечар. Многа было заўсёды сказана пра ролю майго папярэдніка, айца Аляксандра Надсана. І зараз працягваю. Думаю, будзе шмат яшчэ гаварыцца і нават сёння. Але трэба разумець, што сёння бібліятэка мае калектыўнага айца. Я не з'яўляюся такім самым, як ён, наступнікам яго і не выконваю ўсіх тых роляў, якія на сябе браў ён. Таму у нас ёсць калектыўны айцец. Я думаю, што мы функцыянуем даволі добра сёння. У нас ёсць, канешне ж, праблемы і цяжкасці, але мы легальна існуем, у нас ёсць нармальная праца калектыва апекуноў, і таму справу сваіх папярэднікаў мы годна працягваем. Я в этом перакананы. Як адзін з апекуноў бібліятэкі Скарыны, канешне, замены айцу няма, і я і не прэтэндую на тое, каб быць другім айцом Александрам. Сёння я хацеў усіх, акрамя таго, што ўсіх прывітаць, таксама вас усіх благаславіць, як таксама асоба духоўная, як святар, нягледзячы на мою светскую вопратку. І гэта трохі нефармальная абстаноўка, у якой я знаходжуся. І сёння у нас таксама ёсць іншы святар, отец Ігар Лабацевич, таму, як бачыце, ёсць і больш чым адзін святар. Можна сказаць, усе мы нашчадкі сваіх, ну, тых, хто былі да нас тут, таксама і ў духоўным сане. Няхай Господ Бог благаславіць усіх нас сваёй ласкай, чалавекалюбствам, Айцец і Сын і Святы Дух, цяпер і заўсёды і на вякі вякоў. Амінь. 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 Шчыра дзякую, айцец Сяргей. Ну, я абяцаў сюрпрыз у пачатку. Гэта зараз чарга сюрпрыза. Спадарыня Лёля. Спадарыня Лёля Міхалюк. Доўгі час яна была старшыня за БВБ, першая з трох апошніх магіканаў, сябры апекунскай рады бібліятэкі з самага пачатку. І, дарэчы, сёння яе дзень нараджэння. Так што, калі ласка, спадарыня Лёля. Дзякую. Дзякую, шчыра дзякую ўсім за віншаванне. Віншую ўсіх з нагоды 50-х угодкаў існавання беларускай бібліятэкі імя Францішка Скарыны ў Лондоне, з якой карыстаюцца ўсе, хто яе наведвае. З гэтай нагоды варта ўспомніць владыку Часлава Сіповіча, які першы спрычыніўся да куплі. Памятаю, як моцна ён прымаўся, калі былі якіясь неўдачы, і цешыўся удачамі. Для яго гэты дзень адкрыцця бібліятэкі быў хіба найшчаслівейшым днём у яго жыцці. Спадзяюся, што бібліятэка і музей будзе адзначаць шмат-шмат юбілеяў у будучыні. Дзякуючы ахвярным беларусам старой эміграцыі і яе прыяцелям, якія працавалі і дапамагалі у адзін альбо другі спосаб. Наступным найбольшым працаўніком і апекуном быў айцец Надсан, як усе вельмі добра яго знаюць. Цешуся таксама, што і моя сям'я была ў тым ліку. Дзякую. Дзякуй вялікі, спадарыня Лёля. То самыя паважныя словы, што мы чулі сёння пакуль што. Дзякуй вялікі. Ну, другі з апошніх магіканаў это прафесар Арнольд Макміллан. Ці ён ёсць? Арнольд? Арнольд? Няма яго. Ёсць, ён ёсць, але ён muted. Ён Arnold, you need to unmute. О, Now it's fine. Oh, Arnold. Hello. Коратка пра Арнольда. Ганаровы прафесар, другі з трох апошніх магіканаў, аўтар шматлікіх кніг і артыкулаў пра беларускую літаратуру. Калі ласка, Арнольд. Дзякую. Шаноўныя калегі, добрыя сябры, вітаю вас. Не збіраюся доўга размаўляць, але скажу, што мой першы візіт у беларускую бібліятэку быў, калі яна яшчэ была у Марыенхаўсе у 1963 годзе, амаль 58 год таму, калі пачынаў дысертацыю пра беларускую літаратурную мову ў 19 стагоддзі. Шмат дапамагалі тады. Скажу таксама, што ў даны час меня папрасілі напісаць кароткі артыкул сваімі ўспамінамі пра бібліятэку на працягу ўсяго гэтага часу. Так што слухаю і буду слухаць з цікавасцю словы ўсіх удзельнікаў нашай святы. Калі атрымлецца, гэты артыкул будзе надрукавацца ў часопісе беларускіх даследаванняў. У такі дапатопны час здарылася трошкі дрэннага і куды больш вельмі добрага. Нікога не хачу пакрыўдзіць, калі скажу, што Скарынаўка для мяне пасля смерці айца Надсана асірацела. Дзякую. Дзякуй вялікі, Арнольд. Сейчас чарга за трэцім апошнім з махіканаў, апошнейшы, скажем так. Гэта я. Так што я зараз скажу некалькі слоў маіх успамін пра бібліятэку. Дзе я, каб усе бачылі? Oh, I can't find it now. Во. Вось я. Oh, Christ, where is it? Yeah. Хорошо. Упершыню Скарынаўка ўвайшла ў маё жыццё у другой палове 60-х гадоў. Адразу ж мяне ўразіла, наколькі мізэрныя былі мае веды пасля Кембрыджскага універсітэта, курса па расійскай мове і, у прыватнасці, заблытанай гісторыяй Кіеўскай Русі. Раптоўна я адчуў вызваленне ад гісторыка Георгія Вернадскага і адчуў таксама значэнне гісторыі як сродка фарміравання сучаснай нацыянальнай ідэнтычнасці, пра што я раней і не здагадваўся. Дзякуючы фондам бібліятэкі, я змог дасягнуць новага, цалкам вольнага разумення ролі картаграфіі ў развіцці гістарычнай дасведчанасці. Магчыма, найважнейшым стала тое, што я знайшоў абсалютова новую для мяне літаратуру. І гэта таксама прывяло да разумення ролі літаратуры і мовы ў фарміраванні нацыі. Я павінен сказаць, што ўсё гэта наўпрост кантрастуе з маёй універсітэцкай адукацыяй. 3 гады ў Кембрыджы прывялі мяне до некаторага панылага адчування штучнасці вывучэння мовы, якую ў той час я нават не мог выкарыстоўваць з сапраўднымі рускімі, акрамя штотыднёвых сесій з носьбітам мовы, native speaker. Памятаю, што той носьбіт быў пажылым рускім інтэлігентам, чый бацька праславіўся тым, што вучыў будучага паэта Блока катацца на ровары ў Варшаве. Скарынаўская бібліятэка была, з іншага боку, месцам, дзе я сустракаўся з рэальнымі людзьмі. Сярод іх у першую чаргу быў айцец Александр Надсан. Ніколі раней я не сустракаўся з чалавекам, З якім можна было гутарыць пра літаратуру, гісторыю, тэалогію і класіку. І ўсё за кароткі прамежак часу. Карацей, бібліятэка паспрыяла маему выхаванню як чалавека разумнага. У больш шырокім сэнсе я высока ацэньваю ролю бібліятэкі ў сучаснай Беларусі, што ў сваю чаргу уздымае мноства пытанняў пра тое, як фонды бібліятэкі, кнігі, часопісы, рукапісы, іншыя архіўныя матэрыялы мусяць быць даступнымі для ўсіх. Ёсць іншыя, хто зараз чакае выступу, хто можа значна лепш, чым я, вырашыць гэтыя праблемы. Таму я спыняюся на гэтым, каб не карыстацца уласным званочкам. Дзякуй за ўвагу. Зараз будзе вельмі кароткая паўза, таму што мы зараз маем вельмі кароткі, але вельмі цікавы ролік пра бібліятэку, зусім новы. Яе ролік зрабіла Саша Белавокая. Так што мы зараз пастараемся паказаць. Калі ласка, Мікола. Ролік будзе стараться показать Каролина. Добра. Ну, шчыра дзякую. Вельмі, вельмі прыгожы ролік. Вельмі прыгожы. Дзякуй вялікі. Зараз мы паедзем на кароткі час на Паўночную Амерыку. Спадар Віктар Кіпель. Спадар Віктар, Даўно не бачыліся. Спадар Віктар. Ён быў. То вот. Спадар Кіпі, ага, цяпер павінна быць чутно. Слухаем. Так, добры дзень, дарагія сябры. Выдатная нагода сустрэцца і адзначыць гэты юбілейны дзень. Ад імя Беларускага інстытуту навукі і мастацтва вітаю бібліятэку, усіх прысутных і асабліва тых, хто спрычыніўся да разбудовы гэтага храму навукі. Мая сувязь з бібліятэкай, так як шмат каго з БНІМу, была працоўная. Пачынаючы ад 80-х гадоў, мы вельмі часта бывалі ў бібліятэцы, карыстаючы больш архіўнымі матэрыяламі, чым кнігай. Мы пераглядалі паасобныя лісты, цэлыя калекцыі, звязаныя ў невялічкія пачачкі, а часам і скрыні. З бібліятэкі выйшла панад сотню у БНІМе надрукавана было панад сотню кніжак, у якіх праводзілася праца у Скарынаўцы. З большых кніжак вам ведамыя бібліяграфіі «500 гадоў Скарыньяны» доктара Тумаша, беларускі эміграцыйны друк Вітаўта і Зоры Кіпеляў, беларускі тэатр, «Купала і Колас на захадзе» і шмат іншых меншых бібліяграфіяў. У апошнія часы маладзейшыя навукоўцы Лявон Юрэвіч, Наталля Гардзіенка выдалі панад 50 кніжак, можа, 60, я не падлічыў, у якіх таксама Скарынаўка не абмінаецца. І вось апошняя кніга Акіншэвіча, нават і я быў здзіўлены, што ў кнізе Акіншэвіча, якая вот вось-вось паступіць у продаж, ёсць спасылкі на карэспандэнцыю айца Льва Гарошкі, якая перахоўваецца у Скарынаўцы. Мы ўсе разумеем, што Скарынаўка была вялікім месцам культуры для эміграцыі. Але Скарынаўка адыграла большую ролю. Яна была месцам, ну, калі не паломніцтва, так прынамсі месцам, куды шмат хто з навукоўцаў, пісьменнікаў хацелі трапіць з бацькаўшчыны. Яна была месцам, дзе пачалася сапраўдная перакладная англамоўная беларуская літаратура. Вера Рыч, Макмілан, Дынглі і Пікарда — это тыя, якія пачыналі вось гэты англамоўны тренд у беларусіцы якраз літаратурнай. 50 гадоў для статыстаў — это дзіцячы ўзрост. Мы можем згадзіцца з іхным цверджаннем, можем не згаджацца. Але што мы ведаем? І маладое пакаленне, вы павінны гэта ўсведаміць. Дасведчанне, якое здабыла Скарынаўка за 50 гадоў, это дасведчанне беларускай нацыі. Это дасведчанне, пачатак нечаму новаму, што будзе развівацца. На мой погляд, будучыня Скарыненькі павінна развівацца ў архіўнай справе. Скарыненка, як ніхто, як ніякая інстытуцыя, магчыма, нацыянальныя архівы і архівы літаратуры могуць параўнацца, мае колькасць архіваў. Гэтыя архівы павінны быць аналізаваныя, гэтым архівам павінны даць большы ўжытак. Пару гадоў таму назад мы у ЗША правялі такую, ну, як бы даследаванне, апыталі 16 асобаў беларусістаў, з іх 9 беларусы і 7 не беларусы. Якой кніжкай вы апошняй карысталіся, якая кніжка вам найбольш урэзалася ў памяць? Все назвалі архівы БНР. Што гэта паказвае? Это паказвае, што архіўны матэрыял дасць новае. у даследаванні Беларусі. І Скарынаўка якраз узброеная гэта развіваць. Больш таго, я вельмі здзівіўся, калі наведаў Прынстонскі універсітэт і пабачыў, што пяць тамоў архіваў БНР, два тамы першыя рэдакцыі Сергея Шупы і тры апошнія тамы, тады яшчэ было толькі пяць тамоў, тры тамы Наталлі Гардзіенкі, Лявона Юрэвіча, знаходзяцца на адкрытай полцы, як мы кажам, open shelf. Я папытаўся бібліятэкарша, якая была дзяжурная ў той час, чаму гэта. Ведаеце, кажа, нам, ну, просто столькі запросаў у дзень бывае на архівы, што мы решили поставить там, дзе слоўнікі, карыстаюцца і вельмі шмат. Гэта дае энергію вот именно для того, каб архіўная справа, архіўная спадчына вывучалася, і Скарынаўка мае на гэта шансы. Яшчэ раз вітаю Скарынаўку, вітаю пачынальнікаў Скарынкі, асабліва уладыку Сіповіча, айца Нацана, а таксама гэтых людзей, некаторыя з іх яшчэ і сягоння прысутны. Шчыра усім дзякую. І шчыра вам дзякую. Шчыра вам дзякую. Вельмі рады вас бачыць, спадар Віктор, сёння. Добра. Вітаўт, прабачце, то я стары. Добра, што прабачылі. Я Пабачыце, да. Я скажу, што з гэтым Віктором у мяне было змаганне, калі мне было 4 гады. Во-во-во-во-во. Ну, прабачце. Ну, з Паўночнай Амерыкі вернемся ў Беларусь. І маю гонар прадставіць кнігазнаўца, намесніка дырэктара Нацыянальнай бібліятэкі Беларусі, старшыню Міжнароднай асацыяцыі беларусістаў, спадар Алесь Суша. Калі ласка, слова вам, Алесь. Дзякуй вялікі, шаноўны Джым, дарагія калегі, сябры, міла і прыемна трапіць у Скарынаўку вось цяпер так дыстанцыйна, у нейкай меры віртуальна. Для даследчыкаў, для беларусазнаўцаў, натуральна, Скарынаўка вось ужо як паўстагоддзя стала такім вялікім важным цэнтрам збірання беларусікі. І вы ведаеце, вельмі б хацелася, каб на наступныя 50, а мо і 350 год гэтак і засталося надалей, разумеючы тыя змены, которые адбыліся, асабліва пасля сыходу айца Александра, который, я думаю, для ўсіх асацыюецца як хіба отец-заснавальнік, хаця, можа, гэта не зусім дакладна гістарычна, але бясспрэчна лідар і такі харызматычны кіраўнік скарынаўскай бібліятэкі. У наш час скарынаўская бібліятэка, што вельмі прыемна, дзякуючы намаганням вось вашага, Джым, Арнольда, таксама ўсёй рады маладзейшай, которая прыйшла да падтрымкі бібліятэкі і музея, працягвае сваё існаванне, і вельмі б хацелася, калі шчыра, каб Скарынаўка засталася вось менавіта тым, дзеля чаго яна стваралася. Яна не ператварылася ў архіў таго, што ўжо няма, каб яна не стала установаю мінулага часу, а стала цэнтрам збірання беларускасці надалей. Што маю на ўвазе? Натуральна, тыя архівы багацейшыя, которые назапашаныя ў Скарынаўцы, і кніжныя калекцыі вось пэўнага перыяду у свой час адыгралі выключную ролю. Сёння яны часткова таксама працягваюць заставацца, асабліва архівы, вельмі актуальнымі, але галоўнае, што было ідэяй Скарынаўкі на момант яе заснавання, гэта збіраць беларускасць і захоўваць, папулярызаваць яе ў свеце і даваць доступ да гэтай інфармацыі. Вось хай бы гэтая ідэя жыла і надалей. Я ўпэўнены, што скарынаўская бібліятэка і музей надалей павінна застацца цэнтрам гуртавання беларускай інфармацыі, беларускіх даследаванняў, беларускіх праектаў, і значную тут дапамогу могуць аказаць іншыя інстытуцыі таксама і ў Беларусі. Плёну 100 год, можа, 500 год яшчэ наперад. Удачы, калегі, віншую з гэтым юбілеем. Дзякуй вялікі, спадар Алесь, дзякуй вялікі. Так што мы застанемся ў Беларусі пакуль што. І зараз чарга за Спадар Санко. Спадар Зміцер, калі ласка. Так. Галоўны рэдактар выдавецтва «Тэхналогіі». Калі ласка, вам слова. Не чуваць. Вам трэба unmute. Не. Не чуваць. Вам трэба націснуць у правым верхнім куце свайго экрану. Не, левым. Левым. А, ці левым хіба що, да. У левым кутку. А у левым куце, да. Там павінна быць unmute. Уключыць гук, і тады ён павінен з'явіцца. Не. Микрофон не был перекрыжеван. Во-во. Там, где микрофон. Там, где намалеваны микрофон. Всё будет. Ну, Не. відаць, А можа, так, лепей прадоўжым, так? Лепей прадоўжым, можа, я буду. Так. Спадар Уладзя, пісьменнік, гісторык, паэт, вельмі знаёмы. Спадар Владимир Орлов, вам слово. Добры дзень, дарагія сябры. Вельмі рады быць у вашай сябрыне. Сёння лічу гонарам быць запрошаным на гэтую сустрэчу і хочу адразу сказаць, што ўпершыню я трапіў у Скарынаўку ў далёкім 1994 годзе, і гэта было для мяне сапраўдным інтэлектуальным святам, як і кожны наступны раз. Унікальны кнігазбор Скарынаўкі дапамог мне тады у працы над знаёмай, відаць, кожнаму з вас кнігай «10 вякоў беларускай гісторыі», якую я стварыў у сааўтарстве разам з Геннадзем Сагановичем, а затым у праекце «Краіна Беларусь. Ілюстраваная гісторыя», якая ўжо выйшла, і першая частка «Краіна Беларусі», другая «Краіна Беларусь. Вялікае княства Літоўскае» выйшла на некалькіх мовах, і я удзячны беларусам Вялікай Брытаніі за дапамогу у з'яўленні гэтай кнігі па-ангельску. Я памятаю тое натхненне, тое трымценне, з якім я браў у рукі статут 1588 года, хроніку еўрапейскай Сарматы Александра Гваніні 1581, аўтографы нашых клясікаў, матэрыялы, датычныя БНР, архіўныя тэчкі. Усё гэта незабыўна. Але не менш важна для мяне было тое, што, дзякуючы Скарынаўцы, я пазнаёміўся з выдатнымі асобамі, выдатнымі інтэлектуаламі, найперш с айцом Александром Надсонам, з выдатнымі беларусістамі Джымам Дынглі, Гаем де Пікарда. Незабыўнае было знаёмства, калі я сядзеў позна ўвечары ў Скарынаўцы, а Гай падкраўся ціхенька да мяне на дыбачках і паклаў мне руку сваю, як здань, такая бібліятэчная, на плечо. Я пазнаёміўся з шаноўным Арнольдам Макміленам, з перакладчыцай Верай Рыч. Гэта таксама было інтэлектуальнае свята, такая раскоша чалавечых інтэлектуальных стасункаў. І тады, дзякуючы прыезду ў Фінчлі, в эту беларускую вёску нашу, пачалося маё сяброўства, знаёмства з Каралінай Мацкевіч, з Ігарам Лабацевічем, з Васілём Еўдакімавым, якіх я таксама сёння тут вітаю і якія таксама немало зрабілі для скарынаўскай бібліятэкі. Адбыліся ўжо і, на жаль, тады Завочныя мае знаёмствы з айцом Львом Гарошкам і біскупам Чеславам Сіповічам. Гэтыя асобы разам з айцом Александром Надсанам сталі героямі маёй кнігі «Імёны свабоды», таксама добра знаёмай вам, і я думаю, што яна знайшла сваё месца і на паліцах Скарынаўскай бібліятэкі. Ну і у мяне, як у кожнага з нас, не шмат часу. Я напрыканцы хочу выказаць спадзяванне, што сёння кола суразмоўцаў больш шырокае, чым мы сабе ўяўляем, і, можа быць, да нас далучаюцца душы тых, пра каго я тут гаварыў, і, можа быць, і дух самога Скарыны недзе лунае сёння у Скарынаўцы. І апошняе, што я хацеў сказаць, што я не ведаю, ці створаная літаратурныя, паэтычныя творы, прысвечаныя Скарынаўцы, але вот перад вами чалавек, які напісаў у тым далёкім 94 годзе верш, які так і называецца «Бібліятэка імя Францішка Скарыны ў Лондоне». Я думаю, што калі у дыскусіі знойдзецца некалькі хвілін, то я, можа быць, прачытаю з дазволу спадара Джыма гэты верш, можа быць, ён крыху аздобіць нашу гаворку. А зараз яшчэ раз віншую усіх вас, дарагія, і зычу новых і новых юбілеяў Скарынаўскай бібліятэцы, такому знакаваму месцу не толькі для нашай беларускай дыаспоры, для ўсёй беларускай нацыі. Дзякуй вялікі, спадар Уладзя. Я думаю, што мы знойдзем час на ваш верш. Абавязкова. І зараз мы вернемся до спадара Змітра Санко. Калі ласка. Добрый дзень яшчэ раз, калегі. Выбачайце, калі ласка, што я стварыў такія нязручнасці тэхнічнымі праблемамі. Памятаю, у сярэдзіне 70-х гадоў, здаецца, гэта быў 75 год, мне давялося прачытаць у літаратурнай газеце, быў такі орган Саюза пісьменнікаў СССР, справаздачу пра распродаж бібліятэкі Дзягілева на аўкцыёне Монте-Карло. Там было напісана, між іншага, что, цытую, что господин, не пожелавший назвать себя, не стесняясь в средствах, набыў некалькі аркушаў Бібліі Скарыны. Зразумела, што гэта навіна мяне вельмі ўразіла. У беларускай прэсе тады нічога падобнага не даводзілася чытаць. І я быў вельмі заінтрыгаваны, хто гэта такі таямнічы гэты господин. І толькі на пачатку гэтага стагоддзя, падчас сустрэчы з айцом Александром, я даведаўся, што гэта быў ён. Ён таксама ведаў пра тую публікацыю, пасмяяўся, вось, як яго ахарактарызавалі. Тады ж мы дамовіліся з ім у 2002 годзе падчас сустрэчы у бібліятэцы, дамовіліся пра выданне ягонай манаграфіі, прысвечанай біскупу Вячаславу Сіповічу. Памятаю, ён рабіў экскурсію па бібліятэцы, па музеі, якія мяне вельмі ўразілі. Зрабілі некалькі памятных здымкаў. Адзін здымак быў, прыгадваю, з статутам Вялікага княства Літоўскага, а другі з канвалютам Бібліі Скарыны. Ну, на жаль, вось той здымак, які з канвалютам, ён не атрымаўся. Тады былі стужкавыя камеры, і так выйшла, што гэты здымак не захаваўся. Вось. Ну, як быццам гэта некае наканаванне было. Тая манаграфія пра Часлава Сіповіча, пра якую я згадаў, яна грунтавалася, зразумела, часткова на ўспамінах айца Александра, але у вельмі значнай ступені на тых дакументах і матэрыялах, якія захоўваліся ў скарынаўскай бібліятэцы. Гэта і ліставанне айца Часлава, і ягоныя дзённікі, і публікацыі у замежнай перыёдыцы. Праз колькі гадоў, здаецца, праз гады 2-3, было зроблена перавыданне на ангельскай мове. Калі мы завяршылі беларускае перавыданне, ну, у Чырвоным касцёле у дольнай зале наладзілі прэзентацыю, дзе сабралася дужа шмат людзей. І пасля людзі стаялі, ну, я не ведаю, можа быть, там і метраў 30-40 былі чэргі па аўтограф да айца Александра. Ён тады сказаў мне фразу, якая запомнілася, якую я памятаю дагэтуль. Ён сказаў, што асноўны вынік нашай супрацы — гэта тое, што мы засталіся прыяцелямі. Вельмі мудрыя словы, таму што ў жыцці бывае не заўсёды так. У 2006 годзе некімі невядомымі для нас сцежкамі нас заблукала Ірына Дубянецкая з вельмі цікавай ідэяй выдаць да юбілею айца Александра напрастольнае Евангелле. Часу было вельмі мала, але мы так захапіліся гэтай арыгінальнай ідэяй, што адклалі шмат якія свае справы і улучыліся вось у гэты працэс. Я думаю, што яна больш падрабязна раскажа пра гэта, бо гэта была ейная ідэя, і яна арганізоўвала людзей і на тое, каб вышываць бісерам аправу, і на тое, каб рыхтаваць гэта выданне і рабіць мініяцюры ў гэтай кніге. Гэта унікальная кніга, яна ў адным паасобніку. Я думаю, што яна і дагэтуль выкарыстоўваецца у богаслужбе. Вось. Ну, і працягам нашага супрацоўніцтва было тое, што мы пачалі неўзабаве рыхтаваць зборнік, прысвечаны юбілею айца Александра і юбілею 80-гадовымі юбілею ягонаму і 50-гадоваму юбілею ягонай службы. Гэта я завершаю. Гэта зборнік артыкулаў па беларусістыцы і багаслоўі. Ну і зноў жа гэтым вельмі шчыльна займалася Ірына Дубянецкая, і яна, я думаю, пра гэта раскажа. Прабачце яшчэ раз. Дзякуй за ўвагу. Нічога. Шчыра дзякую, спадар Зміцер. Шчыра дзякую. Ну, зараз мы прадоўжымся ў Беларусі. Вельмі прыемна мне прадставіць Ірыну Дубянецкую, доктар тэалогіі, акадэмічны дырэктар Беларускага калегіума. Калі ласка, спадарыня Ірына. Добры дзень, вельмі рада ўсіх вітаць. Чуваць мяне? Чуваць! Ура! Добра. Дзякуй вялікі, спадар Зміцер, што нагадалі пра гэтыя подзвігі да 80-годдзя айца Александра. Я хочу сказаць, што вот у маім раннім юнацтве я выкладала беларускую літаратуру ў цяперашнім лінгвістычным універсітэце. І я казала студэнтам, што вот ёсць такая ў свеце, ў Лондоне, Скарынаўская бібліятэка. Вот у Беларусі няма ніводнай бібліятэкі імя Скарыны, а ў Лондоне ёсць, і она такая каштоўная і важная. І як вот у мяне быў такі велізарны піетэт да гэтай бібліятэкі, я не магла сабе ўявіць, што гэтая бібліятэка стане мне домам, прычым не проста домам, а вот сапраўды домам, дзе я жыву, на 14 гадоў. І я, відаць, ледзь не адзіны чалавек, апроч бібліятэкара айца Александра, хто меў свой пакой у бібліятэцы цягам 14 гадоў. Я магла жыць у іншай краіне, але все роўна ў скарынаўскай бібліятэцы все мои рэчы захоўваліся, і там. Я там жыла. І вот так як у мяне гэта сапраўды скарынаўская бібліятэка для мяне найперш асацыюецца з домам, то я хочу два словы сказаць пра насельнікаў гэтага дома. Вот цяпер тут вельмі много згадывалі пра отца Александра, гаспадара гэтага дома, якому якраз сёлета будзе 95 гадоў, які ведаў кожную кніжку, кожнае выданне ў гэтай бібліятэцы, вельмі ахвотна пра іх расказваў, не ведаў кожную беларускую кнігарню усіх часоў, у якім месцы, у якім горадзе яна была, дзе што яна друкавала, колькі яна выдала і колькі і якія там былі беларускія асаблівасці там у якіх-небудзь гэтых старадруках. І мне заўсёды здавалася, што пасля айца Александра уже гэтая веда, можа быць, і прападзе. Я цяпер вельмі рада, вельмі цешуся, што Алесь Суша вельмі добра падхапіў якраз гэтую кнігазнаўчую справу і атрымаўся просто фантастычна добрым спецыялістам. Але отец Александр ведаў все не толькі пра сваю бібліятэку. Я, напрыклад, я сядзела, першы мой кампутар быў таксама там, першае знаёмства з кампутарам было на айцовым макінтошы 80-го года выдання з крохотным экранчыкам. І я што-небудзь сабе сваё там працавала, і я пыталася: «Отец, а ў якім годзе я абараніла ўгарытаў?» Ён мне адразу казаў, я забывалася, у якім годзе што было, ён всё памятаў. Але сустрэў нас у бібліятэцы, калі мы туды патрапілі ў 92 годзе ў восень, у самой бібліятэцы сустрэў нас Гай Пікарда. Ён на наш прыезд зварыў боршч і частаваў нас просто ў чытальнай зале. І это было так дзіўна бачыць гэтага англа-французскага персонажа з гэтымі закулярамі паўмесяцам, які вельмі, вельмі цудоўна гаварыў на, як отец Александр казаў, common Slavic. І весь час, калі што-небудзь са мной здаралася, які-небудзь хваробы, ён мне казаў: «Чаму што вы за тонкий?» Все мои беды были, чаму што я была за тонкий. І ён займаўся так шчыра, з такой ахвотаю займаўся рознымі беларускімі даследаваннямі. Ён пасля беларускай музыкі кінуўся ў даследаванні Скарыны і як і даследаваў скарынаўскія малюнкі на прадмет суадносінаў з кабалай. Да яго гэтага ніхто не рабіў. Потым ён заняўся Шагалам і кабалай. Ён як бы прыахвоціў мяне вот да такіх нейкіх больш складаных, больш глыбокіх даследаванняў. А завёў нас у бібліятэку, сустрэў нас у Лондоне незабыўны Міхалюк, на той час і да самай сваёй смерці старшыня згуртавання беларусаў Вялікай Брытаніі, надзвычай шырокай душы чалавек, надзвычай яснага розуму, якога ось я бязмерна любіла і люблю дагэтуль. І вельмі важным насельнікам была, безумоўна, Вера Рыч. Яна сядзела ў бібліятэцы, перакладала там, напрыклад, «Новую зямлю» Якуба Коласа, дапамагала мне заўсёды з ангельскай мовай і прасіла дапамогі з беларускай мовай. Чытае мне: «Вот паглядзі гэты радочак. Бруіліся ў цяньку і хвалі у Якуба Коласа». Ну, я думаю, ну, відаць, бруіліся складанае такое слово, трэба і патлумачыць. А яна кажа мне: «Што такое цянька?» І, от, і прыбягала заўсёды на службу в апошні момант і казала «final blessing». Заўсёды паспявала, Вера была практычна кожны дзень у нас. Але вот, штодзённымі наведвальнікамі это былі тыя, вот, каго я назвала. Я зараз не буду пра тут прысутных, пра Арнольда і Джима казаць, якія таксама велізарны ўнёсак зрабілі вот у стварэння дома для мяне ў гэтай бібліятэцы. Я хочу згадаць, вот, калі мы прыехалі, айца якраз не было, ён быў тады ў Рыме. Ён вярнуўся з Рыму і сказаў, што вот мне Эммануэла Сгамбаці перадала пэсту, а я забыўся. Я кажу: «Як вы ведаеце Эммануэла Сгамбаці?» Бо для мяне Эммануэла Сгамбаці была нейкім боствам, таму што яна напісала кнігу даследавання па беларускім трышчане. І для мяне гэта было, што вот некая італьянская такая прафесарка-беларусістка, это было так цікава. І потым з ёй не давялося пазнаёміцца, але з ейным мужам Санта Грачыоці, таксама славістам і беларусістам з Рыма, таксама давялося. І вот бібліятэку пракручвалася грамадная колькасць людзей, па сутнасці все у той час все заходнія даследчыкі, якія цікавіліся Беларусю, так ці інакш патраплялі ў скарынаўскую бібліятэку. Яна была такім пунктам зборкі для Беларусі на весь свет. І яна была вот такой Беларусю па-за межамі Беларусі. Кожны, хто патрапляў у скарынаўскую бібліятэку, ну, пераважна, безумоўна, дзякуючы айцу Александру, рабіўся назаўсёды. Сябрам Беларусі, аматарам Беларусі і заставаўся даследаваць Беларусь назаўсёды. Яшчэ хочу аднаго вот, на заканчэнне згадаць яшчэ аднаго вельмі важнага жыхара гэтага майго дома. У меня их вельмі много, но просто в 4 хвіліны пра іх не раскажаш. Гэта Кастусь Акула з Канады, беларускі пісьменнік, беларускі канадскі пісьменнік, які там, апроч іншага, напісаў свой слаўны роман «Змагарныя дарогі». Ён прыехаў у бібліятэку, разгледзеўся, разнаёміўся з намі, а тады взяўся запрашаць Владимира Орлова на сустрэчу менавіта бібліятэку і вадзіў яго па парку і, на здзіўленне Владимира Орлова, прывучаў яго лічыць сарок. Яны лічылі сарок, а потым, калі ён звяртаў у Канаду, ён званіў, скажем так, о 4-й, 3-й раніцы, ночы глыбокай і расказваў мне, як гадзінамі мне по тэлефоне расказваў, як трэба казаць по-беларуску, што пишут, чаму вучаць в беларускіх школах, трэба казаць, чаго вучыцца, не чаму вучыць, і навучаў беларускай мовы. Вось, і такім чынам это для мяне просто вот і было і засталося месца, населенае цудоўнымі, цікавымі людзямі, пра якіх сапраўды калі-небудзь трэба будзе напісаць. Дзякую усім. Дзякуй вялікі, спадарыня Ірына. Вельмі цікава, вельмі цікава. Зараз спадарыня Наталя Гардзіенка, калі ласка, гісторык беларускай эміграцыі, аўтарка кнігі «Беларусы ў Вялікабрытаніі». Спадарыня Наталя, калі ласка. Дзякуй вялікі. Ці чуваць мяне? Чуваць, чуваць. Так. Добры дзень, шаноўнае спадарства. Вельмі радая усіх бачыць і радая гэтай выдатнай нагодзе юбілею Скарынаўкі. Я ўпершыню трапіла ў гэтую бібліятэку ў 2005 годзе, якраз у часе працы над кнігай пра беларусаў Великабрытаніі. І для мяне, безумоўна, найбольшым адкрыццём былі менавіта архівы Скарынаўкі. Ад самага пачатку ўсё ж такі гэтая бібліятэка была не толькі кнігасховішчам, але і месцам, куды дасылаліся зборы дакументаў з усяго свету, з усіх краін, дзе жылі беларусы. Тут можна знайсці і архівы з Аўстраліі, з Аргенціны, з Канады, з Нямеччыны і гэтак далей. І гэта ў дадатак да ўласна персанальных архіўных збораў тых ж самых святароў заснавальнікаў і айца Чеслава Асіповіча, і айца Льва Гарошкі, і айца Александра Нацана і гэтак далей. І каштоўнасць гэтых збораў, канешне, немагчыма пераацаніць. Гэта унікальныя дакументы. Ну вось, для прыкладу можна сказаць, што сярод архіваў Скарынаўкі ёсць дакументы з невялічкага беларускага асяродку ў Францыі Ле Крызо. І больш гэтых дакументаў нідзе няма. То есть напісаць пра гэты асяродак, расказаць пра яго, пра тое, што ён існаваў, можна толькі дзякуючы таму, што ў Скарынаўцы захаваліся гэтыя дакументы. Айцец Александр казаў, што моя задача галоўная — захаваць тое, што было перададзена ў Скарынаўку. Але на сёння праблема, што гэтыя дакументы, якія былі перададзеныя, яны не разабраныя, не апісаныя, і такім чынам фактычна вельмі мала хто можа ацаніць і даведацца, што ж там насамрэч захоўваецца. І мне здаецца, што гэта вельмі важная на сёння задача для апекунскай рады, для тых, хто зацікаўлены ў лёсе Скарынаўскай бібліятэкі, не толькі забяспечыць захаванне, але і забяспечыць вось гэтае апісанне і доступ для гэтых каштоўных скарбаў дакументальных, якія захоўваюцца ў Скарынаўскай бібліятэцы. Пра гэта можна багата разважаць, але я не буду зараз спыняцца, ўсё ж такі святочная нагода. Хачу сказаць вось яшчэ пра што. Скарынаўка — вельмі важная, знакавая інстытуцыя і для гісторыі эміграцыі, наогул для беларускай культуры. І мне здаецца, што наступны, можа быць, юбілей яе варта было б адзначыць прысвечаным ёй грунтоўным даследаванням, дзе была б расказана гісторыя стварэння бібліятэкі, папаўнення яе збораў, Аповед пра заснавальнікаў бібліятэкі, пра тых, хто быў у тым ліку і насельнікамі гэтай бібліятэкі, можа быць, з уключэннем успамінаў і тых, што сёння агучваліся і спецыяльна створаных для гэтага. Гэта мусіць быць выданне, дзе будуць і апісанні кніжных фондаў, і музейных калекцый, і архіваў, такое, якое было б і як бы ушанаваннем памяці тых, хто ствараў бібліятэку, і даведнікам для тых, хто можа сёння ёй карыстацца. Вось гэта, мне здаецца, таксама вельмі важная справа. Безумоўна, яна патрабуе і часу, і сродкаў, але як і ў прынцыпе ўсё, што звязана з захаваннем і далейшай дзейнасцю скарынаўскай бібліятэкі. Але, ну, вопыт таго ж самага Беларускага інстытута навукі і мастацтва паказвае, што пры наяўнасці жадання і добрай волі ўсё магчыма зрабіць. Я спадзяюся, што і гэтая ідэя знойдзе некалі сваё увасабленне. Дзякуй вялікі, віншую ўсіх. Дзякуй вялікі, спадарыня Наталля. Так, вельмі паважная рэч, вельмі, вельмі дзякуй вялікі. Хутка я скажу вот что. Мы с Каролиной раім, чтобы вы все мели под рукой пляшку доброго вина и келих, каб выпить за будучыню бібліятэкі у канцы нашай сустрэчы. Так што папярэджваю, будзем піць. Зараз мы з'едзем з Беларусі і пераедзем да Польшчы. Гісторык вельмі знаёмы, прафесар Торунскага універсітэту імя Мікалая Каперніка, калі ласка, спадарыня Дарота. Dobry wieczór всем. Ja вельмі удзячна, што я магу прымаць удзел у юбілейнай сустрэчы. Каролина попросила mnie сказать некалькі слоў пра мае сустрэчы з айцом Надсаном і пра маю працу ў бібліятэцы. Mój pierwszy wizyt u biblioteku i pierwsza сустрэча z ojcem Aleksandrem odbyli się w 2005 гоdzie. Гэта była tak samo mój pierwszy seriozny i працяглы wizyt u Londynie. Tady ja poczęła zdecydowanie stworzenia Białoruskiej Narodnej Republiki i sproby Białorusów otrzymać własną dzierżawność. Dla mnie to była absolutna nowa tema. Ja raniej zajmowała się XVI stuleciem. Ojcu Aleksandru rekomendował mnie profesor Alech Łatyszonak. I on poprosił, kab ojciec dozwolił mnie spędzić w pokojach biblioteki i woś adnojczy u trawni 2005 года ja zjawiła się na parozie biblioteki. Jak ja ciapier baczę siebie, ja była krychu zapałochana. Ojciec Aleksander, jak ja czynił mnie drzwiery, zdajeca, zusim nie pamiętał telefonnego dzwonka Alega, nie pramienie, ale przyjął mnie wielmi łaskawa. Mnie dali niewielki pokojczyk nad biblioteką. Ojciec Aleksander pokazał mnie biblioteku. Niezwyczajna ja ciszyna, charakterny pach papiery i kosztowny zbór knih i osobliwa potrzebny dla mnie kolekcja presy i żurnalistyki. Potem ja została się sama, był przyciemak, w biblioteku zagiło wieczernie światło. Гэта było takie niezwyczajne urażenie, że передо mną i tylko dla mnie odczyniając woroty wielmi ciekawego świata. Przy następnych moich wiertaniach u biblioteku ja zawsюdy chciała wyklikać u pamięci gety stan spokoju i szczęśliwej radości. Umowy pracy u bibliotece byli dla mnie idealne. Na samej sprawie ja mal nikoli raniej, no może akramia mojej chaty, nie żyła u naukowej bibliotece. Я магла ўзяць кнігі ў свой пакой, зайсці туды ноччу. Мне дазвалілі бясплатна капіяваць патрэбныя матэрыялы. Айцец Надсан часам заходзіў у бібліятэку, і мы размаўлялі. Для мяне гэта былі вельмі каштоўныя размовы, ale ojciec Aleksander ніколі nie nawiązywał мяне swojego baczenia historii BNR i czekał wynikał rezultatów moich даследаванняў. У wyniku mojej pracy u bibliotece był sabrany szmat materiałów pra BNR, tak jak i na insze temy. Niektóre z nich jeszcze nie rozbity, ale jany nie u mojej głowie czekają swojego czasu. Znachodzenie u bibliotece, a kromia mnóstwa natchnienia, przyniosło mnie szmat inszych nadzwyczaj kosztownych dosięgnięć. Сюды ўваходзіць сустрэча nadzwyczaj ciekawej grupy ludzi z mojego pokolenia, u tym liku Karoliny, Iryny, Tatiany, Mikoły, Pawła i krychu później ojca Siergieja. Ja nikoli nie zabudu cudowną liturgię na Wielki Dzień z udziałem ojca Natsana i ojca Siergieja. No, dla mnie to był wielmi mistyczny świat. Moje znachodzenie w bibliotece dała mnie tak samo możliwość popraktykować białoruską mowę. A tak samo muszę odznaczyć, że okramia nauki ja otrzymała wielmi dobrą szkołę italiańskiej kuchni. U tym liku ojciec Natsan jednym kidaniem u ścienu nauczył mnie rozpoznawać, kali makaron można dostać z garszka. Ojca Natsana już nie ma z nami. Osobista ja balucza czuła tę stratę, ale jego praca przeciągaється tak u religijna, jak i u naukowej sferach. Biblioteka była nadzwyczaj ważnym polem jego działalności. Ja думаю, że jemu nie trzeba turbować pra los knihazboru, bo on wychował godnych pierajemników, dla jakich trwałość i buduczyna biblioteki wielmi ważne jest. A jak pokazywają podzieje apoczniaga goda, istniewanie zamierznego, niezależnego, kulturnego i naukowego centra zjawляються nadzwyczaj ważnym stymułem dla gromadzkiego i osobistego rozwicia. Dziękuję. Дякую велике, спадарыня Дарота. Дякую велике, вельмі цікава. Зараз мы поедем у Англію, і чарга за Миколой. Спадар Микола Пачкаю, калі ласка. Дякую. Старшыня ён ЗБВБ. Дякую, Джим. Шановні сябры, шановні сябры Апякунскай рады бібліятэкі, маю гонар павіншаваць беларускую бібліятэку імя Францішка Скарыны ад імя згуртавання беларусаў у Вялікай Брытаніі. Для ЗБВБ гэта ёсць асабліва радасны і дарагі юбілей. Таксама, бо гісторыя нашых арганізацыяў шчыльна звязаная. Існуе асаблівая сувязь паміж бібліятэкай і ЗБВБ. Аб гэтым магу прыгадаць тры кароткія пункты. Па-першае, заснавальнікамі бібліятэкі былі чынныя сябры ЗБВБ, кіраўніцтва ЗБВБ ў сваім часе. Па-другое, бібліятэка захоўвае прыватныя архівы многіх выбітных сяброў ЗБВБ. Так што можна сказаць, што у форме сваёй архіўнай і эпісталярнай спадчыны многія сябры ЗБВБ назаўсёды прысутныя засталіся менавіта ў сценах бібліятэкі. Увогуле, калі я прыбыў у Вялікую Брытанію нешта 23 гады таму, усё беларускае культурнае нацыянальнае жыццё адбывалася менавіта вакол, каля і ў самой Скарынаўцы і беларускай каталіцкай місіі. Таму я хачу падтрымаць таксама са свайго боку і свайго пункту гледжання думку спадарыні старшыні Рады БНР, што гэта найважнейшая такая беларуская культурная установа, інстытуцыя і найважнейшы даробак беларускай дыяспоры ў Великабрытаніі. І роля гэтая у тым, што бібліятэка прадстаўляе Беларусь у аб'ектыўным святле, а не, то бок, такой, якой мы хацелі бы, каб яе бачылі і каб яна была і якой яна ў мінулым ёсць насамрэч. Нагадаю, што ЗБВБ па статуце аб'ядноўвае беларусаў, якія падзяляюць ідэалы 25 сакавіка. Ну і часто запытваюць, што гэта такая за Беларусь, як яна адрозніваецца ад той, якую можна пабачыць у БССР або, скажем, у сучаснай Рэспубліцы Беларусь. Больш у Скарынаўцы можна пабачыць культурнае і гістарычнае аблічча такой Беларусі без цэнзуры, без ідэалагічнай цэнзуры. Гэта тычыцца не толькі для замежнікаў, якія хацелі на працягу шмат дзесяцігоддзяў даведацца, што гэта за Беларусь, але таксама тычыцца і саміх беларусаў. Нярэдка можна чуць ад беларусаў з Беларусі, якія наведваюць бібліятэку, што там яны бачылі штосьці, чаго яны ніколі не бачылі ў самой бібліятэцы, прабачце, у самой Беларусі, і аб чым яны і не ведалі ў самой Беларусі. І такія каментары я нярэдка чую і ў наш час. Дык вось, напрыканцы хачу яшчэ раз ад імя ЗБВБ павіншаваць бібліятэку з юбілеем і выказаць цвёрды намер супрацоўніцтва і падтрымкі з боку згуртавання беларусаў Вялікабрытаніі. Дзякую. Дзякуй вялікі, спадар Мікола. Зараз спадар Ігар Іваноў. Ён жа прафесійны бібліятэкар, былы сакратар апекунскай рады бібліятэкі. Калі ласка, Ігар. Вялікі дзякуй, Джым. Усім прывітанне і віншую усіх нас. Арганізатары сённяшняга свята папрасілі мяне паразважаць каротка пра перспектывы і будучыню скарынаўскай бібліятэкі. Ну вось мы гэтым зоймемся зараз. Калі я думаю пра гэта, я падумаў, што будзе два моманты. Мне падаецца, што будуць два вырашальныя моманты для будучыні скарынаўкі ў нейкай такой бліжэйшай, сярэдняй перспектыве. Па-першае, яна будзе працягваць рабіць тое, што яна заўсёды рабіла вельмі добра. Рабіць тое, што ў Беларусі складана рабіць, а ніхто іншы ў свеце ці не робіць, ці, ну, па нейкіх прычынах проста не пачаў рабіць гэтага. І ў гэтым сэнсе ў Скарынаўкі заўсёды было сваё унікальнае месца ў беларускай прасторы. Яна збірала, што іншыя ігнаравалі, яна выстаўляла ў вольны доступ, што ў Беларусі хавалася ў спецхраны, яна выносіла на святло, што замоўчвалася. Тут мне прыгадаліся дзве апошнія канферэнцыі, якія отец Александр у свой час арганізоўваў у скарынаўскай бібліятэцы з дапамогай іншых арганізацый. Тут такі вось момант, што Скарынаўка заўсёды вельмі цесна супрацоўнічала з іншымі беларускімі арганізацыямі Брытаніі, з англа-беларускім таварыствам, з згуртаваннем беларусаў Вялікай Брытаніі, і вось і вынікам гэтага супрацоўніцтва якраз атрымліваюцца такія цудоўныя рэчы. Дык вось, калі да гэтых двух канферэнцый вярнуцца. У тыя часы, калі ў Беларусі ўрад пачынаў пераўтвараць адну з нашых цэркваў у частку дзяржапарата, а польская сталіца ўжо зрабіла першыя крокі для того, каб спыняць паціхонечку развіццё, ну, не спыняць, можа быць, прытарможваць развіццё грэка-каталіцкай царквы ў Беларусі. У 96 годзе тут, у Лондоне, адбылася цудоўная канферэнцыя да 400-годдзя Берасцейскай уніі. Потым, калі ў Беларусі быў самы разгул русіфікацыі, тут, у Лондоне, адбылася канферэнцыя на тэму ролі беларускай дыяспоры ў захаванні і развіцці беларускай мовы і культуры. Отец Александр і усе, хто супрацоўнічаў з ім вакол яго ў гэты час, яны не рабілі гэта дзеля таго, каб стварыць якісьці канфлікт, абсалютна не. Што іх матывавала, гэта прагалы. Яны заўважалі, отец Александр, іншыя заўважалі прагалы, якія ёсць у беларускім дыскурсе, у беларускай прасторы. І яны бачылі, што гэта і патрэба, гэтыя прагалы, і магчымасці для скарынаўскай бібліятэкі ўключыцца. Вось гэта Скарынаўка вельмі добра заўсёды рабіла. Таму што яна глядзіць на. Беларусь, на беларускую сітуацыю часам з крышачку іншага пункту гледжання, чым беларусы у Беларусі гэта робяць. Я кажу, таму што я там яшчэ ў мінулым годзе правёў паўгады. Вось. І гэта добра, таму што гэта сведчанне таго, што беларускі свет не заканчваецца адміністратыўнымі рэчамі нашай краіны, што беларускі свет, ён сапраўды ён сусветны. І вось гэта перспектыва, з якой Скарынаўка глядзіць на Беларусь, яна ані лепшая, ані горшая, чым тое, што вось унутры Беларусі ёсць. Яна проста іншая, і гэта дапамагае ўсім нам атрымліваць беларускае жыццё больш багатым. Дык вось, калі экстрапаляваць гэты досвед мінулага Скарынаўкі на будучыню, то нам трэба не забываць, што Скарынаўка — гэта і бібліятэка, і музей, і архіў, і выдавецтва. І думаць пра тое, што ў Беларусі сёння не атрымліваецца, пра што не атрымліваецца гаварыць, што не гучыць напоўніцу. І тут могуць быць пэўныя групы: этнічныя, сацыяльныя, палітычныя, рэлігійныя, так далей. Часам спадчыну трэба ратаваць, часам з імі проста трэба размаўляць, пра іх трэба размаўляць і ўсё гэта выстаўляць на свет тут, у Лондоне, таму што гэта магчыма. І вось у гэтым сэнсе я думаю, што ў Скарынаўцы заўсёды было вельмі абвостранае, калі карыстацца багаслоўскай мовай, адчуванне сваёй прароцкай місіі. І гэтым Скарынаўка заўсёды была цікавай іншым. Я вельмі спадзяюся, што яно так і будзе працягвацца. Беларуская культурная установа ў англамоўным свеце патрэбны ўсім беларусам, у тым ліку беларусам у Брытаніі. І тут мы павінны быць абсалютна рэалістамі і не быць сціплымі ў сцвярджэнні таго, што сапраўднае беларускае прадстаўніцтва Вялікабрытаніі знаходзіцца не ў Кенсінгтоне, а знаходзіцца ў Фінчлі, што тут рабілася, робіцца куды больш па стварэнні, захаванні, пашырэнні усяго таго, што робіць вось нашу ідэнтычнасць больш упэўненай і нас цікавым, нас як беларусаў цікавымі іншым у свеце. І другі вызначальны для Скарынаўкі момант, я думаю, што гэта будуць тыя вонкавыя перамены, якія адбываюцца вакол Скарынаўкі. Гэта з'яўленне новага пакалення беларусаў у Великабрытаніі. Гэта і падзеі ў самой Беларусі, што цяпер адбываюцца, і развіццё тэхналогій. Скарынаўка ў свой час даволі паспяхова перажыла пераход ад паваеннага пакалення да пакалення ці дзяцей перабудовы, ці як іх назваць, вось нас, гэтыя саракавыя, вось хто, вось каму цяпер 40, 50 і так далей, так, гадоў. Таму, в прынцыпе, ну, досвед гэты ёсць, што арганізацыя не памрэ толькі таму, што адно пакаленне адыходзіць. І у выніку вот гэтага перахода да іншага пакалення вельмі цікавыя рэчы адбыліся ў Скарынаўцы, як я бачу. Напрыклад, яна пачала выкарыстоўваць веды з рэлевантных дысцыплін для канцэптуалізацыі сваёй дзейнасці. Напрыклад, ейная цяперашняя і місія, і мэты, якія можна пабачыць на веб-сайце, былі сфармуляваны з дапамогай базавых маркетынгавых метадаў: сегментацыя аўдыторыі, пазіцыянавання прадукта і так далей. Не ўсе спробы вот такога выкарыстання ведаў з іншых дысцыплінаў спрацоўвалі, як мне падаецца, але мы ўсе вучымся, і апекунская рада, у сэнсе, што мы ўсе ў жыцці вучымся, апекунская рада таксама вучыцца. Все, заканчиваю. Значит, новае пакаленне валодае тымі ведамі і здольнасцямі, якія вось мне б не прыходзілі ў галаву. Іх трэба прыцягваць у бібліятэку, у гэтым шанец для бібліятэкі. Апошняе: тэхналогіі дазваляюць нам зрабіць тое, што ніколі не было магчымым для Скарынаўкі дагэтуль. Варта падумаць пра тое, што Скарынаўка можа мець супрацоўнікаў у сваёй Беларусі дзеля таго, каб скарыстацца ведамі і магчымасцямі, якія ўжо ёсць у Беларусі, і для таго, каб зрабіць Скарынаўку больш рэлевантнай для бацькаўшчыны. Ну, так што я гляджу вельмі аптымістычна на будучыню. Вялікі дзякуй. Дзякуй вялікі, спадар Ігар. Побач з спадаром Ігарам сядзіць яшчэ адзін Ігар, айцец Ігар Лабацевіч. Мы чулі сёння вельмі шмат пра багатыя архівы бібліятэкі. І нарэшце бібліятэка мае свайго прафесійнага архівіста. Калі ласка, айцец Ігар. Добры дзень, спадарства. Джым, вельмі прыемна вас усіх бачыць. Значыцца, пасля таго, што ўжо сказала Наталя Гардзіенка і спадар Кіпель, вельмі цяжка штосьці дадаць пра значэнне гэтых архіваў. Вельмі добра Наталя апісала гэта. Значыцца, толькі скажу, што, ну, як мы ўсе ведаем, што гэта калекцыя пачала збірацца яшчэ ад самага пачатку існавання беларускай каталіцкай місіі. І адпаведна, як і заўважыла Наталля, што айцец лічыў сябе захавальнікам гэтай калекцыі. То бок ён атрымаў хаос, і мы маем цяпер магчымасць этого хаоса зрабіць космас. Ці гэта атрымаецца ў нас, ці не, на вялікі жаль, бібліятэка то можа і атрымала прафесійнага архівіста, але прафесійны архівіст жыве амаль 100 міляў ад бібліятэкі і толькі наязджае сюды раз на месяц. Гэта трошкі спыняе маю працу тут. Значыцца, у 2016 годзе я зрабіў першую спробу падчас усяго пяцідзённага побыту тут, прыехаўшы з Амерыкі, я распачаў упарадкаванне архіву больш-менш з мэтай захавання, фізічнага захавання гэтай калекцыі і прыкладна апісаў одну десятую частку. На сённяшні момант маем такі вельмі сыры, вельмі павярхоўны, что зовется по-ангельску finding aid, значит, дапаможнік пошуку у матэрыялах бібліятэкі. Значит, 9 десятых калекцыі ці апісана толькі на ўзроўні скрыняў, ці нават не апісана ўвогуле. Яшчэ працягваецца працэс, чым я займаюся на сённяшні момант. Я просто збіраю з розных частак бібліятэкі і спрабую фізічна разам скампанаваць гэтую калекцыю. Вось, так што мы мусім зрабіць, гэта, як і таксама Наталя ўжо гэта сказала, зрабіць даступнай гэтую калекцыю, змест гэтай калекцыі для навукоўцаў, для даследнікаў, наладзіць кантакты з іншымі інстытуцыямі як у Беларусі, так і у замежжы, не толькі беларускімі інстытуцыямі, але і акадэмічнымі коламі і ў Еўропе, і ў Брытаніі, і ў Злучаных Штатах, у Канадзе, па ўсім свеце, дзе ёсць славістыка. На вялікі жаль, на сённяшні момант, пасля смерці айца, гэтыя кантакты вельмі незначныя, таму што большасць гэтых кантактаў было на персанальным узроўні, а не на інстытуцыйным узроўні. Значит, як інстытуцыі мы мусім наладжваць гэтыя кантакты. Ну, больш я фактычна пасля таго, зноў жа, пасля таго, як такія спецыялісты, як Наталья і спадар Вітаўт, усё гэта апісалі, мне больш няма што сказаць. Дзякую. Дзякуй вялікі. Караліна Мацкевіч, даследчыца габрэйскай Бібліі, сябра апекунскай рады бібліятэкі. Караліна, калі ласка. Вітаю усіх прысутных. Ці чуваць мяне? Чуваць, добра. Толькі не бачыць. І ці бачна? Яшчэ не. Не? Ну, да. У мяне Так. ўключана відэа. Так. Так, всё, добра, цудоўна. Вітаю ўсіх. Гэта вялікая радасць бачыць, што столькі людзей прыйшлі адсвяткаваць з намі гэтую слаўную гадавіну, наш юбілей. Гэта сапраўды юбілей не толькі для Скарынаўкі, гэта для вялікага асяродку, які яна стварыла за 50 год свайго існавання. Сначала І згадваючы маё першае знаёмства з бібліятэкай, я, вось як Ірына, патрапіла у бібліятэку ў 92-м годзе, і нас, вот, дзякую, Ірына, за згаданы боршч Гая Пікарды, які суправаджаўся. запісам фальклорных спеваў брэтонскіх сёстраў Гуадэк. І кружэлка гэтых спявачак у мяне дагэтуль захоўваецца як тэстамент ад спадара Гая. Усе гэтыя гады пасля, што я жыла ў бібліятэцы, для мяне найперш яна была асяродкам. І вось тут ёсць для мяне два вельмі важныя аспекты, чым ёсць бібліятэка: яна ёсць і калекцыяй, і асяродкам. Людзі, якіх яна прыцягвала цягам гэтых 50 гадоў і працягвае прыцягваць, гэта культурная эліта, гэта грамадскія палітычныя дзеячы, гэта дыяспора, гэта людзі з Беларусі. Мне вельмі цікавае параўнанне, метафора, якую ўжыў Уладзіслаў Гарбацкі ў сваім учарашнім артыкуле ў «Новым часе». Ён напісаў віншавальны артыкул пра Скарынаўку, назваўшы яго «Святло беларускай ліхтарні з Лондона». Для мяне гэта вельмі прыгожы вобраз. І тое, што бібліятэку стварылі святары, гэта святло, святарства, асвета, гэтыя паняцці заўсёды ішлі разам. І Скарынаўка увасабляе іх усе. Цяпер, каб не затрымлівацца доўга, бо я яшчэ вельмі хачу пачуць верш спадара Уладзя Арлова. Якія стаяць пытанні перад апякунскай бібліятэкай? У нас іх шмат, у нас шмат практычных пытанняў, як забяспечыць фізічныя умовы, патрэбныя для захавання калекцыі. У нас ёсць праграмныя пытанні. Якой будзе бібліятэка, ці застанецца яна, ці будзе яна мемарыяльнай бібліятэкай, ці будзе яна пашырацца і адбіваць працэсы, рэагаваць на працэсы, якія цяпер віруюць у Беларусі, у беларускай культуры, у беларускім культурным і грамадскім жыцці. Адказы шмат на гэтыя пытанні залежаць ад таго, якія карыстальнікі будуць у Скарынаўкі заўтра, на каго мы арыентуемся. І вось адна з нашых задачаў — гэта служыць беларускай супольнасці на захадзе. Апошнім часам вельмі заўважна, як узрасла цікавасць да Беларусі і сярод беларусаў замежжа, і сярод брытанскай супольнасці. Нам даводзіцца нашмат часцей паказваць людзям бібліятэку і музей, і нашмат часцей цяпер нам даводзіцца чуць вось такія захопленыя словы: «А гэта ж усё нашае», і часам ад людзей, якія ўжо шмат гадоў жывуць у Брытаніі і толькі ўпершыню цяпер знайшлі сваю дарогу да нашай беларускай вёскі. Важнае пытанне, як бібліятэка далей будзе спрыяць акадэмічным даследаванням Беларусі на захадзе. Мы тут працягваем традыцыю папярэдніку, ўжо казалі пра канферэнцыі, у якіх бібліятэка прымае ўдзел альбо ладзіць сама. Апошнім часам у нас было вельмі шмат юбілеяў. У нас было 500годдзе беларускай бібліі, стагоддзе БНР, стагоддзе віцебскай школы, стагоддзе слуцкага паўстання. І вельмі цікава, як пад кожную з гэтых імпрэзаў у нас знаходзіліся матэрыялы, дакументы, каб стварыць тэматычныя выставы. І Скарынаўка, яна просто яна бясконцая, у ёй яшчэ столькі ўсяго, чаго мы не ведаем. Калі вось не так даўно памёр Барыс Забораў, і я хацела штосьці напісаць пра яго у блогу, і я пачала падымаць кніжкі, якія аздобіў гэты выдатны мастак, ілюстратар. Гэта пачыналася з такіх савецкіх індустрыяльных нейкіх альбомаў, дзе, можа быць, Заборавым была зробленая адна маленькая застаўка, але гэтая застаўка мяняла цалкам выгляд кнігі. І вось матэрыялаў для выставы Заборава у нас таксама каля 20. Таму Скарынаўка сапраўды не перастае здзіўляць. І апошняе, што я хацела бы сказаць, гэта каб па-сапраўднаму быць уключаны в акадэмічную сферу, нам все ж таки не стае каталогу. І было шмат спробаў стварыць каталог, пачынаючы ад карткавага каталогу на самым пачатку і некалькіх спробаў стварыць электронны каталог. Отец Александр класіфікаваў, упарадкаваў калекцыю паводле сваёй сістэмы, і ён заўсёды ведаў беспамылкова, дзе шукаць якую кнігу. І без ягоных ведаў, дакладных, дэталёвых, нам вельмі цяжка адказваць на запыты. І таксама Вельмі хацелася б, каб бібліятэка нарэшце магла пазычаць кнігі, каб людзі маглі браць кнігі з сабой да хаты. Для гэтага нам таксама патрэбны каталог. І таму вось цяпер пачалася гэтая праца. Дзякуючы нашым сябрам, тут прысутным, з Беларусі, мы пачалі і ўжо занеслі ў каталог 10% нашай наёмнай калекцыі, 3000 кнігаў з 30 тысячаў ужо занесены ў каталог. Мы спрабуем знайсці больш валанцёраў, як мы часта кажам, жніво багатае, работнікаў мала, але мы спадзяемся, што мы зможам заахвоціць больш людзей, якія будуць прыходзіць дапамагаць Скарынаўцы. І на завяршэнне я хацела згадаць тых людзей, якія дапамаглі нам арганізаваць гэты юбілей. Вялікі-вялікі дзякуй Сашы Белавокай за тое, што яна проста стварыла фантастычную візуальную такую афарбоўку юбілея, за гэты шыкоўны відэаролік, за банеры на нашым веб-сайце. Вялікі дзякуй нашай нязменнай валанцёрцы Ганне, з якой мы разам працуем над каталогам і ўвесь час адна да адной бегаем дзяліцца нейкімі знаходкамі. Дзякуй беларусам дыяспоры, якія прыходзяць на талокі, каб парадкаваць тэрыторыю бібліятэкі. Дзякуй усім ахвярадаўцам, якія цягам дзесяцігоддзяў падтрымлівалі фінансава існаванне бібліятэкі, шмат з якіх тут прысутныя сярод нас. Дзякуй усім вам, хто прыйшлі і падзяліліся сваімі думкамі і віншаваннямі. Вялікі дзякуй. Дзякуй вялікі, спадарыня Каролина. Так что Каролина была наша последняя выступоўца, але апошняя выступоўца, най. Але зараз пра ахвярадаўцаў. Ярык Крывой, калі ласка. Дзякуй вялікі, Джым. І я бы хацеў таксама некалькі словаў сказаць як адзін з сяброў бібліятэчнай рады і у першую чаргу падзякаваць Караліну, якая сціпла не ўзгадала пра сваю ролю, якую она адыграла ў арганізацыі гэтай падзеі, Джыму таксама за мадэрацыю. Некалькі словаў скажу пра свой досвед з бібліятэкай. Для мяне ў гэтым годзе таксама юбілей, бо споўнілася 20 гадоў з таго часу, як я першы раз завітаў у бібліятэку, пазнаёміўся з айцом Александром, пазнаёміўся з Джымам. І я хочу сказаць, что мы можем ужо на сённяшні момант дакладна сказаць, что адбыўся ўжо пераход ад старога пакалення да новага пакалення, і бібліятэка не толькі працягвае тое, што рабілі нашыя папярэднікі, отец Александр, біскуп Сіпович, але нават робяць больш у некаторых галінах. І, магчыма, гэта не так відавочна з бібліятэчнага сайта ці з тых прамоваў, якія мы сёння чулі, але узгадаю толькі некалькі рэчаў, якія робяцца. Актыўна ствараецца каталог бібліятэкі, пра які ўжо казала Караліна, над архівамі працуюць пад кіраўніцтвам айца Ігара. Таксама мы плануем абнаўленне сайта. Бібліятэка падпісаная на шэраг перыядычных выданняў, і часам людзі прыходзяць і карыстаюцца імі, напрыклад, дзіцячымі кнігамі. Бібліятэка ўдзельнічае ў рэгулярнай канферэнцыі як суарганізатар, якая арганізуецца за універсітэцкім каледжам Лондона. І бібліятэка з'яўляецца базай таксама для Journal of Belarusian Studies, якая это асноўная публікацыя пра беларускія даследаванні на ангельскай мове ў свеце. Таму я лічу, што гэты пераход адбыўся паспяхова, і ўсё з часам гэта стане яшчэ больш відавочным. Таксама працягваем запрашаць даследчыкаў спыняцца ў бібліятэцы і працаваць над сваімі даследаваннямі. І я бы сказаў, што гэта, напэўна, самая жывая з усіх беларускіх арганізацый у Великабрытаніі, бо кожны дзень у бібліятэцы ёсць даследчыкі, ці яны працуюць над сваімі даследаваннямі, ці яны працуюць над каталогам, то есть заўсёды ёсць у бібліятэцы жыццё. І для таго, каб нам далей развіваць бібліятэку, важна падтрымка, у тым ліку падтрымка нават невялікімі сродкамі, якія могуць ахвяраваць людзі, ну, першую чаргу, хто жывуць. За межамі Беларусі, што хто могуць гэта дазволіць. І я ў чат дадам спасылку на нашу кампанію по збору сродкаў, і хто можа, калі ласка, ахвяруйце. І таксама, як Караліна казала, мы шукаем валанцёраў, таму калі вы ведаеце людзей, маладых, немаладых, якія хацелі б далучыцца да працы бібліятэкі, не абавязкова фізічна прыходзіць у бібліятэку, але, напрыклад, віртуальна можна працаваць. Скажем, у нас ёсць шэраг матэрыялаў, якія ўжо адсканаваныя, і нам іх трэба апісаць і выкласці ў каталогі, то, калі ласка, звяртайцеся альбо да аднаго з апекуноў бібліятэчных, альбо напішыце на email бібліятэкі. Дзякуй вялікі за увагу. Дзякуй вам, спадар Ярык. Зараз Ладзя, час на верш. Дзякуй, Джым дарагі. Я абяцаў прачытаць верш «Бібліятэка імя Скарыны ў Лондоне». Вечар, які бавіш удваіх з хронікай еўрапейскай Сарматыі 1581 году віцебскага каменданта Александра Гваніні, не вяшчуе нічога апрача ленаватай чародкі думак пра ўвішнага італійца, што з маўклівага дазволу Кліо беспардонна спісваў у свайго падначаленага Мацея Стрыйкоўскага. Абвінавачанне ў плагіяце здымаецца з прычыны даўніны. Зялёны авал святла на велічным стале, вартам штабу маршала Нея, дзе шарыкавая асадка на месцы цяжэзнага каламара з пазалочанымі музамі і гусіным пяром выглядае як міні-сіца на шчодных клумах караля Боны. Легкадумныя дыалогі з героямі гравюраў на ломкіх аркушах інфоліо колеру леташняй аўсянай саломы. Вялікаму князю Альгерду можна выказаць шчырае спачуванне, калі летапісцы, як зазвычай, не ўводзяць нас у зман, што ён не ведаў смаку перабрадзілага вінаграднага соку. У Віціне ніхто не замінае запытацца пра эпікурэйскія вусы карчомнага заўсёдніка, а яго мосць Скіргайла няхай узгадае, як полацкія месцічы прывязалі яго задам наперад да старое кабылы. Haben suo fata libelli, аздобленае пацінаю выслоўе, таксама гучыць легкаважна. І раптам ад паліцы з гатычнымі шрыфтамі вее трывожны ветрык, тамы ў ціснёных пераплётах спакваля поўняцца непрыхільнасцю. Альгерд на тытульным аркушы пагардліва падцінае вусны, Свідрыгайла выцягвае з стула стралу, нічога добрага не абяцае насуплены пагляд Вітаўта. Цяжкія завесы набываюць знячэўку скульптурную рэльефнасць, іх хочацца падняць, каб пераканацца, што там сапраўды пуста, але лепей пакінуць гэтыя падазронныя складкі ў спакоі. Стары лонданскі дом абуджаецца якраз у тую хвіліну, калі ты неабачліва аказаўся ягоным закладнікам. Дом, які прасцюжана ўздыхае, які бярэ ў нізінечай рукою тэлефон, прымушаючы ўявіць стол бастыёнам і пасунуць бліжэй сціплы томік інкварто пад даўжэзнай барокавай назваю «Собрание прыпадкаў краткое, etc». Здаецца, адзіную кнігу, выдрукаваную па-беларуску за ўсё доўгае 18 стагоддзя. Факт, безумоўна, з гаркавым прысмакам, хоць стагоддзя ўсё ж прамінула не марна. Нешта дзеецца з часам, стагоддзя набываюць розную працягласць і шчыльнасць, і, што самае небяспечнае, пачынаюць дыфузаваць, у выніку чаго твой 1994 можа апынуцца дзе-небудзь паміж Вялікай Французскай рэвалюцыяй і Луі Філіпам. Каб упэўніцца, што змены яшчэ не зрабіліся незваротнымі, ты асцярожна сустракаешся вачыма з люстрам кніжнай вітрыны. Павагаўшыся, люстра пацвярджае: гэты чалавек пакуль што ты. Дзякуй вялікі, дзякуй вялікі. Я, дарагія сябры, хочу сказаць, што першым чытачом гэта верша быў вот незабыўны, згаданы ўжо тут Ірынай Дубінецкай Кастусь Акула, якому я удзячны за свае першыя прыезды ў Скарынаўку. Верш гэты існуе ўжо на пяці мовах, як бы праслаўляючы бібліятэку Скарыны, дзякуючы перакладчыкам, але бібліятэка працягвае натхняць, і зараз вот дарагі спадар Джым, які пераклаў уже «Краіну Беларусі, Вялікае княства Літоўскае», яшчэ одну маю кнігу на ангельскую мову, якая, я спадзяюся, выйдзе. Зараз спадар Джым, не ведаю, з удзячнасцю ці злосцю перакладае яшчэ адзін мой тэкст, які называецца «О полночи в лондонском доме». Джым, я зычу табе поспеху і разлічвай на маю усялякую дапамогу. Дзякуй Скарынаўскай бібліятэцы за натхненне. Дзякуй вялікі, спадар Ігар. Пераклад будзе. Честное пионерское будзе. Зараз слова папрасіў прафесар Уладзімір Снапкоўскі. Дамо слова. Спадар Уладзімір. Дзень добры, паважанае спадарства беларускае у Великабрытаніі. Дзень добры, спадары, гаспадары, якія прынялі беларускую дыаспору у Великабрытаніі. Ну і, конечно, усе астатнія беларусы ў свеце, якія прысутнічаюць на нашай канферэнцыі. Некалькі слоў пра свае ўражанні у працы бібліятэцы, з якой я пазнаёміўся у 1996 годзе. Калі адбывалася моя стажыроўка ў рамках праграмы «Тэмпус» Еўрапейскага Саюза, вось тады на тыдзень я завітаў у Лондон, і спадар Александр Нацан мяне частаваў рознымі гатункамі сыра і вітаў, вельмі такі прыемны сабака быў, вось, памятаю я яго. Потым неаднаразова у 2003 годзе я быў рад сустрэцца з Міколам Пачкаевым і Денисом Крывашеевым, маім студэнтамі, выпускнікамі БДУ. Ну, 18-19 зноў у рамках праграмы «Мост» я наведаў Лондон і быў вельмі рады працаваць у бібліятэцы. Чаму аказалася, так сказать, месца Лондон цэнтрам збору беларускай літаратуры ў Еўропе? Ну, может быть, у Германии, в Мюнхенской, Ост-Европа, вось вельмі багатая бібліятэка, дзе я быў, вось, але там ўсё ж таки не атрымалася. Напэўна, ёсць добрыя зборы беларусікі у Парыжы, але вось атрымалася так, што ў Лондоне у цэнтры аказалася беларуская літаратура, кніга. Вось, і гэта, напэўна, сведчыць пра тое, што англамоўны свет і Злучаныя Штаты, Великабрытанія тут праз Атлантычны акеан злучылі, вось, і з тым, каб беларусы маглі і усе даследчыкі Беларусі маглі прыязджаць у Лондон і знаёміцца з гэтымі зборамі. Ёсць у Лондоне яшчэ адзін выдатны збор, гэта беларусістыкі, гэта інстытут усходнееўрапейскіх і славянскіх даследаванняў. І вось, несумненна, даследчыку трэба, які хоча у Лондоне узнаць пра Беларусь, трэба працаваць са зборамі гэтых двух бібліятэк, несумненна. Што хацелася б, каб у Лондонскім універсітэце, магчыма, у гэтым інстытуце паявіўся аспірант, які, напэўна, англамоўны ці жыхар, грамадзянін Великабрытаніі, можа быць, з іншай краіны, які б займаўся праблемамі Беларусі. Вось гэта патрэбна нам, патрэбна і вам. Вось, і праводзіў даследаванні, вывучаў бы беларускую дыяспору на прафесійным узроўні. Я думаю, вось вы там павінны гэта разумець і нейкія, так сказать, намаганні прыкладаць. Мы тут, конечно, садзейнічаем, і гэта гонар для нас перадаць кнігу сваю у Скарынаўскай бібліятэцы, і заўсёды гэта радасць, што гэта кніга прымаецца, яна карыстаецца попытам. Ну, хацеў бы закончыць успамінамі Владимира Орлова, які пра Фінчлі сказаў, што гэта тое месца, якое ён заўсёды рады наведваць, і гэта адно з найлепшых месц у свеце. Ці так, Владимир? Вось. Напэўна, і для нас вось гэтае месца вельмі прыемнае. Але калі мы наведваем нешта за межамі радзімы, тады мы лепш разумеем і важнасць сваёй радзімы. Дзякуй. Дзякуй вялікі, спадар Уладзімір. А хто яшчэ? Усё, скончылась тады. Дзякуй вялікі за. А хто хоча, хто яшчэ хоча гаварыць? Не? Не? Усё? Усё? О. Можна я включуся? Конечно, можна. Я хацела дадаць на завяршэнне, што тое, што прапаноўвала спадарыня Гардзіенка, і гэта вот стварэнне зборніка альбо ўспамінаў, альбо акадэмічных артыкулаў, гэта сапраўды цудоўная ідэя, і я спадзяюся, што з гэтай нашай сённяшняй сустрэчы можа паўстаць такі зборнік. У апякунскай радзе мы арганізуем збор прапановаў на артыкулы, на ўспаміны. Гэта вельмі каштоўна, каб тыя, хто стаялі ля пачатку бібліятэкі, падзяліліся сваім досведам, сваімі ўспамінамі, а таксама тыя, хто цяпер працуюць з ёю. Таму, калі вам цікава прыняць удзел у такім выданні, калі ласка, паведамляйце нам, пішыце на Скарынаўку, мы будзем вельмі рады. Дзякуй вялікі. Спадарыня Івонка, калі ласка. Не чуваць. Не чуваць. Яна не можа. Не, вы можете ей послать запрашэнне, каб яна падланчыла мікрафон. Гэта трэба на спадарыні Івонкі мікрафон націснуць, тада ей прыйдзе таке запрашэнне, яна Я можа натискаю і адзначаю, што ask to unmute, але Гэта Джим мусіць зрабіць. Не, я ёсць хостам. А, Мікалай зрабіць, добра. Але спадарыня Івонка asked to unmute, але яна мусіць unmute са свайго боку. Да, спадарыні Івонкі трэба unmute з яго, але да яе такое По-моему. запрашэнне вылезе. Ну, я уже Не, послал мы haven't finished yet, давай. запрашэнне. Ну, бачна. Спадарыня Івонка, калі вы нас чуеце, то вас не чуваць. Калі ласка, о, цяпер павінна быць чуваць. О. Чуваць, вось. Усё, што вы казалі, на жаль, мы не маглі пачуць. Выбачце, не магла, не ўключалася да гэтага часу. Хацела выказаць маю ўдзячнасць за тое, што запрасілі, маю вялікую прыемнасць тут быць з вамі. Сапраўды напоўніла сэрца шчасцем. І спадзяюся, што вы будзеце яшчэ доўга-доўга нас цешыць так вашай працаю і не толькі цешыць, а быць такімі важнымі ў жыцці беларускага, не толькі беларускай дыяспоры, але таксама беларускага народу наогул. Дык вялікі дзякуй усім вам, вельмі ўдзячная. Усяго найлепшага. Дзякуй, спадар. I don't know, does she want to? Вера, а вы хочаце гаварыць? Ну, я всегда, заўсёды. Заўсёды, добра. Дзякуй вялікі, і гэта была, сапраўды такая вельмі цудоўная падзея ўсіх забачыць, бо аб некаторых людзях я толькі слыхала, нешта чула, але я ніколі нікога так не бачыла, каб усіх разам. Так што я хачу дадаць, што я мам такую надзею, што яшчэ убачымся і будзем часта бачыцца, і ўсе будуць з намі разам. Так што дзякуй вам вялікі. Дзякуй. Дзякуй. І ад мяне дзякую ўсім. Ёсць такая прапанова. Прапанова. Падняць кілішкі з белым Калі чырвоным ёсць? віном, з белым або чырвоным віном за будучыню бібліятэкі. За будучыню бібліятэкі. Прапануецца падняць кілішкі з белым альбо чырвоным віном за будучыню бібліятэкі. Забуў. За вас усіх, даражэнькі. За ўсіх. Мы падрыхтаваліся. Ай. Можна яшчэ пару слоў, калі чуваць? Калі ласка, Это абавязкова, Марыя. Мария Мицкевич. Я хацела ўсіх павіншаваць з гэтым святам. Для мяне яно вельмі паважнае. І ўсе апошнія гады я вось якраз вельмі удзячна, што Якуб Колас, мой дзед, адкрыўся для мяне з іншага боку, вось ад гэтай цэнзуры, гэтага ўсяго. Я вельмі ўдзячна знайсці там і рукапісы, і кніжкі, і айцу Нацану. І сёння якраз у нас падвойнае свята, не толькі бібліятэка, але сёння 100 год вяртання Коласа на радзіму. І вось вельмі цікавы дакумент ёсць бібліятэкі, якраз ліст для начальніка станцыі захоўваецца ў бібліятэцы, каб яму даць цяплушку вярнуцца на Беларусь. Таму вось гэтае свята сённяшняе для мяне падвойнае: і бібліятэка, і вось вяртанне Коласа на радзіму. Дарэчы, вось была канферэнцыя у бібліятэцы нацыянальнай, я там рабіла даклад, а друкаваная рукапісная спадчына у бібліятэцы імя Скарына, вот, Коласа. Таму вось працягваецца моя праца таксама. Дзякуй Дзякуй вялікі. за цудоўную Дзякуй вялікі. сустрэчу, убачыць усіх вас тут для мяне вялікая прыемнасць. Вельмі рады вас бачыць, Марыя. Ну, хто яшчэ? Павел просіць слова. Павел. Павлу слово, дзе ён? Ага, прывітанне ўсім. Я просто хацеў дадаць, што вельмі карысна Во, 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 бачым, бачым. Так, Бачым? двумя руками. О. Ага, добра. Я хацеў дадаць, каб вельмі карысная парада мы тут пачулі, каб вось, працягвалі іх нам даваць, бо мы тут Брытаніі, каб мы ў сваім такім саку не варыліся, вось калі ў якой ідэі пра стратэгічныя накірункі бібліятэкі, калі ласка, каб не чакаць яшчэ 50 гадоў, каб пачуць нейкія вось парады ад там ці ад Наталі, ці ад спадара Віда. Вось, калі ласка, даслаць, вельмі, як кажуць, гэта welcome все гэтыя ад людзей, асабліва за межамі Брытаніі. Вось, в якім стратэгічным накірунку бібліятэка павінна рухацца. Бо это нам будзе вельмі тут цікава. Вось, я б хацеў гэта сказаць. Мы адкрытыя для прапановаў. Дзякуй, дзякуй. Да наступнай сустрэчы на секунд. Дарэчы, віншаванне з клуба Жэўжыка. Дзякуй за гэта. У Нямеччыны. У Нямеччыне, так. Лізавета просіць слова. Ад часу я просто хацела падзякаваць вас усіх за гэтую вельмі шчырую, вельмі цёплую сустрэчу, за ўсе вашы намаганні на працягу ўсіх гэтых год, за захаванне беларушчыны, беларускай літаратуры, культуры Великабрытаніі. І таксама хацела бы падзякаваць ад імя нашага таварыства, беларуска-дацкага таварыства культуры, за натхненне, за падтрымку, таксама нашых намаганняў, бо мы тут пачалі ствараць невялічкую сваю калекцыю і вельмі ўдзячны за данаты, за кнігі, якія мы маглі таксама ад вас атрымаць, каб беларусы, якія жывуць у Даніі, таксама маглі мець магчымасць знаёміцца з літаратурай. І, дарэчы, у нас у Капенгагене, як мы ведаем, ёсць таксама копія, ёсць экземпляр скарынаўскай кнігі, і мы, канешне, будзем рады бачыць у вас, калі будзе такая магчымасць, наведаць Капенгаген і пабачыць гэтую кнігу таксама. Дзякуй. Дзякуй вялікі, дзякуй вялікі. Яшчэ, яшчэ, яшчэ. Может быть, Два Ігоры. Ольга Калацкая. Я хочу яшчэ сказаць пра яшчэ адзін юбілей, таксама 50 гадоў адной кнігі, сёлета спаўняецца, і гэта кніга вельмі моцна звязаная са скарынаўскай бібліятэкай. Калі Вера Рыч апублікавала ў 71 годзе сваю анталогію «Як вада, як огонь», гэта першая анталогія беларускай паэзіі ў перакладзе на ангельскую мову. У падзяках там адзін з першых радкоў гэта беларуская бібліятэка ў Лондоне. Але яна таксама ў падзяках напісала, што над гэтай кнігай яна працавала 18 гадоў. У прынцыпе, гэта якраз сколькі Вера Рыч была звязана з беларускай супольнасцю ў Лондоне яшчэ да 1971 года, і гэта столькі, сколькі гэта бібліятэка, ну, гэты кнігазбор і людзі, вакол якога, якія былі вакол гэтага кнігазбора, там былі разам з Верай. Так што гэта, ну, помнік такі развіццю беларускай супольнасці тут, у Лондоне, увогуле ўсёй беларускай справе. Калі вы хочаце пачытаць пра гэту кнігу на Вікіпедыі, Тарашкевіца, і па-ангельску цяпер вось толькі быў створаны вельмі добры артыкул якраз. Дзякуй. Дзякуй вялікі. Дзякуй вялікі. Дарэчы, яшчэ. А бачце, а ці можна спасылку на гэтую кнігу сюда ў чат кінуць, як яна ёсць в інтэрнэце? Выбачайце, я утрантаюся. Вельмі хочацца пачытаць. На кнігу Веры Рыч, так? Да. Як ёсць спасылка ў Я вам інтэрнэце. пошлю посылку. Не посылку, я как это, ссылку. Спасылку. З'явілася вельмі прыемнае паведамленне ад спадарыні Вольгі Кірзюк, Джым, у чаце. Так. Я сейчас прочитаю. Best wishes from the British Library. Please keep in touch with Katie McElvenny, curator of Belarusian collection. Так, будем трымаць кантакт. Добра, все? Ну, застаецца сказаць ад сябе вялікі дзякуй за цярпенне са мной. Я старшыня не вельмі добры, што датычыцца тэхнікі. Все сказано. Так. Дзякуй вялікі. Да пабачэння. Жыве бібліятэка. Жыве, Вечна. жыве Беларусь таксама. Жыве. Вечна. Жыве. Дзякуй вялікі, Джым. Дзякуй вялікі. Дзякуй усім. Дзякую усім. І гэтая сустрэча была, я спадзяюся, запісаная, калі нічога не здарылася, прынамсі яна запісвалася. І мы спадзяемся, што пасля пэўнага рэдагавання яна станецца таксама элементам гісторыі бібліятэкі ў такім новым выглядзе, такой архіўнай адзінкі, ўжо запіс электронны. Дзякуй, Мікалай. Дзякуй усім. Дзякуй. Дзякуй. Дзякую за спасылку, вижу. Ну, Да пабачэння. прывітанне ўсім. Мы сустрэчу закрываем. Будзе кантакт. Да, всем до побачення, рад був бачить, слухать.